Гэта пытанне мусіць да бібліятэкараў перш за ўсё адносіцца, не да пісьменнікаў. Мы разам працуем вельмі добра, мне здаецца, дзякуючы бібліятэкарам нас ведаюць, але ўсё ж такі дачыненне мы таксама маем і да гэтага. Вось, напрыклад, сённяшняя сустрэча, з якой цікавасцю і дзеткі з дзіцячага садка слухалі, гулялі, уключаліся ў нашу рыторыку, і больш старэйшыя. Зацікавіць, канешне, можна і трэба, і нават дзеці, я разумею, што не надта ведалі і мову. Але мы знайшлі такія кропкі, якія былі цікавыя і мне, і ім. Перш за ўсё зацікавіць кніжкай ўсё ж такі павінна нават і не школа, а мусіць толькі бацькі. Усё пачынаецца адтуль. Калі чытаюць бацькі, значыцца, чытаюць і дзеці. І пытанне да бацькоў, а можа быць яшчэ і больш старэйшага пакалення. По-рознаму бывае, і такіх, вот, каб сказаць, ужо так геніяльныя думкі, не, канешне, страчваеш, многа страчана, калі пра нешта такое цікавае думаеш, нешта занатоўваецца, але ўсё ж такі я схільна сказаць, што вершы думаюць. Як гэта рабіў Пісьмянкоў? Ён, мусіць, упершыню гэта агучыў, як вось паэты робяць, думаюць вершы, а пасля ўжо апошні варыянт запісваецца толькі на паперу. Так рабіў і Мікола Маляўка. Дарэчы, яго запіс у гасцявой кніжцы я пабачыла сёння, і было так цёпла і прыемна на душы, што такія сапраўдныя пісьменнікі у вас былі. Анатоль Зэкаў побач быў, і вось Мікола Маляўка, Мікола Александрович, дарэчы, хадзіў спецыяльна доўга і далёка збіраць грыбы. Яго жонка ўспамінала, што грыбоў было не шмат, ну, скажам так, але ён заўсёды прыходзіў са спелым вершам. Мусіць, парада майго настаўніка ў літаратуры Віктара Шніпа адыграла такую важную ролю. Ён сказаў, калі мы рэдагавалі гэтыя першыя вершы, ён тады гаварыў: не бойся мяне, не толькі слова мяняў, і радок. Выклікала у той першыя часы, калі толькі пачынаў пісаць, такі жах, ну як это змяніць слова, тут усё да месца, насамрэч гэта, канешне, не так. І пасля гэтыя вершы немагчыма ўжо было нешта з імі мяняць, прасцей было напісаць нешта новае. Цяпер, калі глядзіш зусім старыя вершы, якія былі напісаны, калі толькі пачынала працаваць, можа, знаходзіш які радок, знаходзіш такі шчыры, харошы, за што можна зачапіцца і цяпер. Знаходзіш нават слова, але вось, скажу, дзякуючы Віктару Анатольевичу, я разумею, што лепей напісаць новы. Сёння толькі па дарозе да вас у Слуцк я размаўляла з пісьменнікам, з якім мы сёння ехалі да вас у госці па вашаму запрашэнню, што першая кніжка на беларускай мове, гэта не была бібліятэка, гэта вось у мяне з'явілася, калі я ляжала ў бальніцы, цяжка хварэла, запаленне лёгкіх. Гэта была кніжка на беларускай мове. Выдавецтва «Юнацтва» на той час, і малюнкі нават згадваючы. Падумала, што гэта Волкаў, ўсё ж такі я здабляў гэту кніжку. Але пра што? Моя першая кніжка. Але што гэта была за кніжка? Згадаць зараз не магу, яна згубілася, на жаль. Што датычыцца бібліятэкі, то свой час, калі была зусім маленькая, я гадавалася у дзядулі і ў бабулі ў вёсцы. Бацькі на той час працавалі, у іх не было магчымасці мяне ўзяць. Будавалі яшчэ кватэру, не было, мусіць, дзе жыць. Яшчэ пытанні з вучобай у іх былі. І у вёсцы на той час была не толькі школка, не толькі ФАП, але клуб, але была яшчэ і бібліятэка. Якія там былі кнігі, цяжка зараз згадаць. Да гэтых палічак, да якіх я даставала маленечкая, хадзіла туды у бібліятэку. У іх нават не было вокладак у гэтых кніжак. Чамусьці яны былі без малюнкаў, але мне падабалася, як яны пахнуць. Мне гэтыя фрагменты чытаць было вельмі прыемна. Ну і пасля я вельмі здзівілася, калі ўжо мяне бацькі забралі ў горад. У іх была дастаткова багатая бібліятэка, і разам з бацькам мы яе і папаўнялі. Памятаю, як хадзілі, здавалі макулатуру на той час, трэба было здаць ці не 20 кілаграм. Зараз так не згадаю канкрэтна, каб узяць тую кніжку, якую ты хочаш. Ну і вось я была здзіўлена, што ў бібліятэцы маіх бацькоў былі кніжкі з малюнкамі. І былі зусім іншай тэматыкі. Ну, але вось такое сяброўства бібліятэкай мусіць на ўсё жыццё. І ў свой час, калі я вучылася яшчэ ў педагагічным інстытуце, была студэнткай, трэба было шмат літаратуры, там была дзіцячая літаратура і шмат кніжак іншых.
Мне ўжо было на той час малое дзіця, і мы разам хадзілі з ёй у бібліятэку. Вось яна сядзела побач са мною, яе былі дзіцячыя кніжкі, а я ў чытальнай зале ўжо папаўняла свае веды. І праз дзесятак, можа быць, гадоў прыйшла працаваць у саюз пісьменнікаў. Уся тая ж загадчыца Людміла Каляда працавала там. Яна мяне пазнала, канешне, бы такіх вось заўзятых чытачоў, можа, было не так шмат. І яшчэ з ёй мы зрабілі такі літаратурную гасцёўню, літаратурны, можа, клуб, это як назваць правільна, таму што перарос у літаратурны клуб, літаратурныя сезоны, дзе больш за 10 гадоў вось працую з чытачом гэтай бібліятэкі, аддаю, як скажам так, даніну павагі за тое, што калісьці вось дапамаглі мне студэнткай, калі я была. Няма такога, я ўсё люблю вельмі. Ёсць рытуалы, гэта, канешне, з раніцы кава, абавязкова пах кавы, нават, можа быць, і не смак. Цяпер цяжка знайсці тую каву, якая будзе адпавядаць. Скажу так, што калі табе трэба нешта напісаць, табе не перашкаджае нічога, але ўсё ж такі я нармальны чалавек, і ўсё робіцца ў цішыні. Столькі пераездаў за гэты час, пашчасціла і сваю кватэру пабудаваць, але рэчы, якія засталіся яшчэ таго часу дзіцячага, дзедам і бабай расла, гэта ёлачныя ўпрыгожанні, цацкі ёлачныя. Яны нейкім цудам у мяне захаваліся, гэтыя шышачкі, і ад іх так цёпла. Але калі б іх не было, гэта ж не галоўнае. Большое спасибо. Дзякуй вам.